Вітаю вас, паважанае спадарства. Сёння мы з вами абмяркуем такое свята, якое называецца каляды. Мы з вами пагутарым аб тым, як гэта свята адзначалі нашы продкі у даўнія часы і як каляды азначаюць зараз. Калі ласка, ставце лайки, оставляйте каментары, подписывайтесь на мой канал і таксама вы можете задаваць пытанні, якія вас цікавяць. А сёння каляды і ўсё самае цікавае менавіта пра гэта таямнічае свята. У цёмныя зімовыя вечары нашы продкі збіраліся ўсёй сям'ёй, каб азначыць самае галоўнае і ўрачыстае свята. Гэта свята каляды. Беларускія традыцыі святкавання каляд прайшлі праз стагоддзі і захаваліся і да нашых дзён. У некаторых мястэчках краіны яны дагэтуль развіваюцца і ўзбагачаюцца. А зараз уявіце сабе, што мы з вамі апынуліся ў мінулым. Увесь год з захапленнем чакалі каляды, каб смачна паесці і павесяліцца. І вось надышла казачная атмасфера свята, пра што мы зараз з вамі і будзем гутарыць. Але што гэта такое за свята каляды? Ці ведаеце вы, сябры? Назва свята каляды мае язычніцкія карані. Лічыцца, што яна ўтварылася ад слова кола, што азначае сонца. Традыцыйна каляды звязваліся з днём першага зімовага сонцастаяння і сімвалізавалі пачатак новага года, як сонечнага, так і сельскагаспадарчага. Святкаваць пачыналі 25 снежня, а заканчвалі 6 студзеня. Але калі на нашай зямлі прыйшло хрысціянства, свята ўвабрала ў сябе новыя рысы. Пачаткам каляд стала раство, а канцом каляд вадохрышча. Зараз католікі святкуюць каляды па старых датах, а праваслаўныя вернікі азначаюць свята 6 па 19 студзеня. Як жа пачынаецца першая падрыхтоўка да свята? Чысціня ў хаце і абавязковая баня. Калядам папярэднічаў строгі 6-дневны пост, падчас якога трэба было прытрымлівацца шматлікіх абмежаванняў у ежы і паводзінах. Моладзі і дзецям, напрыклад, забаранялася гуляць у вяселлі і ў шумныя гульні, таму свята чакалі з нецярплівасцю. Сустракаць каляды належала чыстымі і фізічна, і духоўна. Таму перад святам заўсёды рабілі генеральную уборку ў хаце, шылі новую вопратку, ці апраналі ўсё самае лепшае і мыліся ў бані. Ад старога паста пасля пераходзілі да шыкоўнай вячэры. Падчас каляд праводзілі 3 абрадавыя вячэры з рознай, прыкладна у тыдзень, куццёй. Куцця – гэта густая каша, прыгатаваная з ячменю і запраўленая мёдам, якая абавязкова падавалася і была на стале. На ўсе 3 куцці каша варылася ў адным і тым жа гаршочку. Прытым гатаваць яе ад пачатку да канца павінен быў хтосьці адзін – сама гаспадыня, нявестка або замужняя дачка. Гэта па павер'і забяспечвала сям'я адзінства і цэласнасць на працягу наступнага года. Лічылася, што куцця павінна быць густой і клейкай. Гэта азначала, што ў надыходзячым годзе сям'я будзе жыць у згодзе і ніхто не памрэ. Спрабаваць кашу падчас падрыхтоўкі забаранялася. Гатовую куццю ставілі да заходу сонца ў чырвоны кут. Пры гэтым пад гаршочак клалі сена, а зверху накрывалі боханым хлебам. Напярэдадні раства, першага дня каляд, сям'я збіралася на першую куццю, якую называлі беднай або постнай. Гэта была ўрачыстая вячэра, што выпадала на апошні дзень паства, таму ўсе стравы гатаваліся без мяса і жывёльнага тлушча. Колькасць страў залежала ад дастатку сям'і, магло быць як і 5-7, так і 9-12 розных страў. У першую чаргу гатавалі бліны, квас з грыбамі, рыбу і аўсяны кісель. Другая куцця праводзілася ўвечары перад Новым годам у католікаў і перад старым Новым годам у праваслаўных. Называлася яна багатай або шчодрай, бо на стол падавалі самыя мясныя стравы – сала, мяса, смажаніну, каўбасу, халадзец і іншае. Сама куцця рабілася на саль або масле. Час напярэдадні свята калолі свінню.
што для бедных сем'яў было выключнай з'явай, бо каляды былі ледзь не адным святам, калі можна было удосталь наесціся мяса. Трэцяя апошняя куцця была поснай, як казалі, вадзяной. У той час адбываўся рытуал запісвання каляд. Гаспадар маляваў крэйды крыжы на варотах, дзвярах, каб зберагчы свой дом ад злых духаў. Першы дзень каляд, 7 падабрусаў. Калядная вячэра пачыналася з узыходам першай зоркі. На сярэдзіну стала гаспадыня ставіла гаршчок з кашы і талерку з блінамі. Бліны разрезали на крыжы і такім чынам свянцілі іх. Гаспадар запальваў свечку, чытаў малітву, затым ставіў свечку, іншыя ставілі свечку іншыя члены сям'і, жонкі, дачкі і ўсе астатнія. Перад тым, каб прыступіць да ежы, гаспадар браў лыжку куці і клаў яе на падаконнік або на парог. Калі ў сям'і з'яўлялася дзіця, то яго абавязкова клалі на стол, тым самым вылучаючы яму месца. А калі дачка гаспадара павінна была выйсці замуж, яе тройчы абводзілі вакол стала і перадавалі жаніху, што азначала выпісванне сямейнага кола. Стол перад першай куццёй прыбіралі па-асабліваму. Пад абрус абавязкова клалі сена, што на паверы спрыяла добраму надою у кароў і аберагала статак ад ваўкоў. Таксама гэта звычай звязваюць і з гісторыяй з'яўлення на свет Ісуса Хрыста, згодна з якой сена было ў калысцы, у якую Марыя паклала немаўля пасля нараджэння. А пасля вячэры немаўля на гэтым сене і гайдалі. Першы дзень каляд лічыўся выключна сямейным святам. Тыя, хто па розных прычынах апынуўся ў далечыні ад дома, імкнуўся завяршыць усю працу і вярнуцца да каляднага абеда. Народ верыў, што калі ўсё будзе разам і ўсе будуць за адным сталом, будуць жыць разам так і круглы год. Другі дзень каляд, вывернутыя кажухі, смерць казы і іншыя традыцыйныя калядоўшчыкі. Каляды заўсёды былі папулярны ў моладзі. Хлопцы, дзяўчаты звычайна збіраліся па 5-15 чалавек і перапраналіся ў маскарадныя касцюмы. Там сярод іх былі і конь, і каза, і бусел, і мядзведзь. І так вось яны хадзілі ад хаты да хаты, калядавалі, расказвалі прыкольныя вельшы, таксама спявалі, хадзілі ў розныя двары, і кожная сям'я чакала моманту, калі да іх прыйдуць калядоўшчыкі. Калядоўшчыкі весялілі і гаспадароў, і дзяцей. І калі нехта ўжо пачынаў песню «Ой, пан ідзе, каляду нясе, 3 кускі сала, каб казя устала», пачуўшы гэта, гаспадарня ішла ў каморку і выносіла калядоўшчыкам пачастункі. У старажытнасці перапранутых калядоўшчыкаў успрымалі як душы памерлых продкаў. З часу распаўсюджвання хрысціянства калядаванне пачало набываць іншы сэнс. Калядоўшчыкі пачалі ўспрымацца як старажытнаіўдзейскія валхвы, якія былі сведкамі з'яўлення віфлеемскай зоркі. Прыход калядоўшчыку азначае шчасце, здароўе, дабрабыт сям'і на працягу ўсяго года. Калі калядоўшчыкі па нейкіх прычынах не прыходзілі ў хату, гэта лічылася вялікай непавагай. Мы з вамі ўбачылі, што каляды адзначаліся вельмі святкоўна і весела ў нашых продкаў. А як жа выглядаў вечар перад Новым годам? Увечар перад Новым годам святкавалі багатую або шчодрую куццю. Кожная гаспадыня імкнулася прыгатаваць якамага больш мясных страў, каб так сустрэць Новы год. Па беларускай традыцыі каляды доўжацца з 24 снежня па 22 студзеня. Гэта абумоўлена наяўнасцю 2 календароў – юліянскага і грыгарыянскага, якія адначасова прысутнічалі ў культурным і рэлігійным жыцці беларусаў. Так, напрыклад, праваслаўная царква прытрымліваецца юліянскай календарнай сістэмы, у той час як каталіцкая царква прытрымліваецца грыгарыянскай сістэмы. Свята каляд, яно вельмі прыгожае і цікавае. І зараз таксама людзі адзначаюць яго ўсёй сям'ёй і вельмі весела праводзяць свой час. А што ж нам вядома яшчэ пра старажытныя вераванні, абрады і традыцыі у славян? У славян
было вельмі шмат розных цікавых багоў. І вось да зімы адносіўся бог Зюзя. Зімою на зямлю Беларусі прыходзіў снег і халоднае надвор'е. І ў гэты час на Беларусі панаваў Зюзя, бог зімы. Гэты стары, як белы снег, валасамі на галаве і з даўжэзнай белай барадой. Ён нізенькага росту, тоўсты, апрануты ў белую цёплую вопратку, але ўвесь час ходзіць босы з непакрытай галавой. Большую частку зімы Зюзя праводзіць у лесе. Часам ён заходзіць да людзей у вёскі. Прычына розная. Папярэдзіць сялян, што будзе жорсткая суровая зіма, дапамагчы беднай сялянскай сям'і. Беларусы гавораць пра Зюзю з асаблівай павагай. Зюзя на дварэ, куця на стале. Каб задобрыць Зюзю, беларусы напярэдадні Новага года гатуюць, як звычайна, куццю, адкладваючы частку яе ў асобную талерку ці міску. Разлаваўшыся на людзей, Зюзя звычайна стукае сваёй булавой у які-небудзь пень. Ад гэтага магутнага удару трасецца зямля. І дамы часта трэскаюцца. Калі некаму з людзей здаралася быць у лесе, яны і чулі такія словы: «Хто гэта так стукае?» Сам Зюзя стукае. Калі ідзе снег, гэта значыць, Бог загадаў свайму памагатаму марозу паслаць пярыну на палі, каб жыта не памерзла. Сцеле мароз і дарожку, каб людзям добра было вадзіць сена з балота. Калі Бог не даваў снегу, то на зямлі вымерзлі б усе расліны, ды самая зямля так памерзла бы, што і не растала б і за лета. Сёння, сябры, мы з вамі гутарылі пра каляды, гэта цудоўнае свята, як оно азначалася раней, як азначаюць яго зараз, і пагаварылі з вамі пра Зюзю, старадаўняе божаство. Калі ласка, ставьте лайки, оставляйте комментарии, подписывайтесь на мой канал. І таксама жадаю вам шчаслівых калядаў і шчаслівых святаў. Да новых сустрэч. Да пабачэння.